Рэзкае павышэнне тэмпературы прагназуецца на Магілёўшчыне ў чацвер 29 чэрвеня. З паўднёвага захаду Еўропы будуць паступаць вельмі цёплыя паветраныя масы. Сіноптыкі абвяшчаюць аранжавы ўзровень небяспекі. Дзённыя тэмпературы па вобласці будуць дасягаць 30-34 градусаў, а на поўдні адзнака на слупку тэрмометра можа падняцца і да 35 градусаў. Рэзкія перапады тэмпературы могуць негатыўна адбіцца на стане здароўя. Урачы раюць апранаць светлае свабоднае адзенне з натуральнай тканіны, не забываць пра галаўны ўбор. Прычым людзі з паніжаным артэрыяльным ціскам могуць адчуваць сябе горш, чым гіпертонікі. Вазьміце з сабой прэпараты, якія прымаеце, пазбягайце душных памяшканняў і скаплення людзей. Піццё дастатачнага калічыства жыдкасці. Прычым жыдкасць это вада, кампоты, морсы. Ні ў коім случае не ўпатрабляць алкаголь і не рекамендуецца піць такие крепкие напитки, как чай, кофе. Значит, следует ограничить физическую активность и пребывание в жаркое время суток, особенно днем, на свежем воздухе. Лицам с сердечно-сосудистыми заболеваниями не рекомендуется находиться в жаркое время суток, днем, особенно с 11 до 16:00, на свежем воздухе.